Навошта Анжеліка Агурбаш выпусціла англамоўны альбом? І гэта ж не першая спроба. Але слухаецца гэты рэліз вельмі дзіўна, а калі паглядзець на пералік аўтараў гэтых песен, то становіцца удвая незразумела, як у арміі хітмейкераў атрымалася такое непаразуменне. Анжеліка пракаментавала, што песні записываліся на лепшых студыях свету, што да альбома прыклаліся супер-сонграйтары, прадюсары, інжынеры, якія працавалі там Селін Діон, Адель, Дуа Ліпа, Мадонна, One Direction, NSYNC. І вось шчыра, я вельмі стараўся пачуць там хаця б адну суперкрутую песню, супергучанне, ці хоць нешта, што зачапіла. Можа, у мяне завышаныя патрабаванні, але ўсё, што нам далі паслухаць у гэтым альбоме, настолькі неактуальнае, нетэхналагічнае і нецікавае, што я нават троху расстроіўся. Матывацыя Анжелікі зразумелая. Хацелася чарговы раз пантануцца гучнымі імёнамі і пахваліцца міжнародным альбомам да 20-годдзя свайго выступу на Еўрабачанні 2005. Але як гэты знакамітыя чувачкі пагадзіліся аддаць у рэліз такое г? Я хз. Можа, яны ўжо 20 гадоў як збіты лётчыкі, і ім ужо похер на вынікі? Таму я не разумею,